Вітаначкі, Алексей. Я магу цябе ў час гэтага запісу просто пераіменоўваць час ад часу. А я ж тебе не могу. Не могу. Я і себе не могу. Жах нейкі. Ну так вось. Слухай, я на дадзены момант выйшаў сталкер. Гэта па-першае. Пачнем з базы. Гэта бейз. Ну так вось. Выйшаў сталкер. О, ты пацаноў прывёў, да? Так, я вырашыў, што лепш мы, ведаеш, разам распавядзем аб тым, што гэта такое і з чым яго ядзяць. Карацей, я не фанат, ввогуле не фанат мінулых частак. Час так. Ну, слухай, там же іх некалькі было, камон. Ну там, да, там для мяне нейкая незразумела. Это зараз паліцайская валкі лайна я не гуляў у сталкер. Просто насраць на постапакаліпсіс. Вось усё, што гэтага датычыцца адразу міма. Ну, тыпу, вось уся гэтая чарнобыльская штука, тыпу, гэта не дызрэспект там распрацоўшчыкам ці нешта такое, просто... Так гэта ж пікнік на абочыне, блин. Ну так зноў-такі адразу міма мяне. Як і метро, і вось усё, што туды там можна ўзгадаць. Карацей, зразумела, табе не падабаецца украінскі геймдэв. Мне з казакамі не было праблемаў, наколькі я памятаю, гуляў, дай бажэ. Слухай, давай шчыра, я у сталкера гуляў адзін раз, ну, у першую частку. Гэта было у маёй аднакласніцы. Я яго запусціў, на мяне напала плоть, і я такі, я выключыў яго, бо мне стало страшна. Вось, і зараз, спусця праз столькі шмат год, я набыў сабе геймпас, я вырашыў паглядзець, што гэта за чакалкер такі. Вось, і я яго спампаваў, і я ў яго зараз гуляю, я правёў уже, мне падаецца, гадзін 10 у ім. Вось, мне падабаецца, ён атмасферны. Калі б я быў фанатам яго, то мне падаецца, у мяне турсы зляцелі. Вось, ну, просто ад таго, што там так шмат мужикоў. Ну, так вось, адрозненне паміж першым сталкерам і другім сталкерам бессэнсоўна ў цябе пытаць, так? Слухай, да там няма ніякіх адрознень. Ну, я уяўляю, што такое першы сталкер. Тая самая гульня. Дзядзька, гэта амаль тая ж самая гульня. Гэта атмасферны сталкер, гэта вось атмасфера гэтай зоны чарнобыльскай, гэта вось, ведаеш, гэта месца, дзе, ну, у цябе няма сяброў. Вось, ты такі, ты ўвесь час чакаеш... Ну, то бок, як і ў жыцці, да? Як і ў жыцці, так. Нічога такога незвычайнага для сябе я не адкрыў, толькі мутантаў менш навокал. Чым на заводзе. Чым на заводзе. І я на дадзены момант так, я вельмі не спешаючы яго гуляю, пакуль што мне ўсё падабаецца. Адносна багавай аптымізацыі на Xbox Series X ввогуле ніякіх праблем няма з аптымізацыяй. Ёсць праблемы некаторыя з візуальнымі багамі. Гэта, напрыклад, струя мачы пасярод поля. Нормас. Ты просто скриншот зрабіў? Не, ты просто бяжыш, і у тебе просто анімацыя таго, хто не... Ну, анімацыя мачы. Пасярод поля. Струкатам няма? Цудоўна. А? Струкатам няма? Не. І гэта... Слухай, я паглядзеў некаторыя відэа, вельмі шмат, дзе паказваюць тое, што гэта звычайная такая праблема. Бо ёсць праблемы з тым, што персанажы там адзін у аднаго ўваходзяць. Ты такі, ну, гэта секс называецца. Добра, не, ну, там з калізіямі праблема ёсць. Але яна настолькі незаўважна. Ты такі... Праблема ў тым, што я гуляю на геймпадзе, і гэта курва матка боска масакра. Вельмі незручна, я не разумею, як людзі гуляюць у шутары на геймпадзе. Пры гэтым я прайшоў цалкам Red Dead Redemption 2 на геймпадзе, у мяне не было з гэтым ніякіх праблем. З сталкерам, ну, мне пакуль што складана. Вось, і адносна, вось я як чалавек, які дагэтуль, вось апошняя моя моцная гульня, гэта была Dragon's Dogma 2, у якой я правёў там амаль ужо больш за 80 гадзін. Там вельмі шмат, ну, воек. Ты кожныя 2 метры табе нехта намагаецца твар намыліць. У сталкеры вельмі пусты свет, як мне паказалася.
Магчыма, гэта выключна з-за таго, што Dragon's Dogma другая на мяне вось так паўплывала. Але мне крыху не хватае больш нейкіх такіх падзей і гэтак далей, бо, напрыклад, яны казалі аб тым, што там будуць нейкія рандомныя падзеі. Не, яны не рандомныя, гэта скрыпты. Вось гэта ўсё ідзе па скрыптам. Я гуляю ва украінскай з украінскай агучкай, з украінскімі субтытрамі. Wszystko w porządku, гэта польскі. Вось, усё падабаецца. Каля радыо, слухай, я калі знайшоў радыо, я каля яго стаяў, ну, мне падаецца, хвілін 30 ці 40. Я просто слухаў музыку, бо там грае вельмі шмат песен выканаўцаў, якіх я слухаю. Вось, я такі, цікава. Ну, падзеі гульні адбываюцца ў 21 годзе. Окей. Так, і там музыка таксама адтуль, да? Ну, так. Там вось больш-менш андэграундная музыка такая. Які-небудзь сэт-світ ці яшчэ нешта, ну, цудоўна. Што яшчэ? Гэта нават не іронія, гэта неяк вельмі дзіўна назіраць за тым. Завязка самой гульні, гэта, магчыма, для когосьці будзе спойлер, але гэта самы пачатак, ну, такой першыя 3 хвіліны гульні. Чалавеку у кватэру прилетае нешта з іншай зоны. Трэба ехаць у зону. Вельмі іранічна гэта ўсё назіраць у цяперашні час. Вось! А яшчэ мне вельмі спадабаліся крыкі на балотах аб тым, што мы не разумеем! Почему они не могли сделать на нормальном языке? Я не понимаю эту озвучку. Ты такий, славянская мова, як вы ж не разумееце? Вось. Карацей, Stalker гэта добрая гульня, асабіста калі вы фанат, вам трэба туды схадзіць, пагуляць. Вельмі цудоўна, асабліва улічваючы, калі у вас ёсць які-небудзь Xbox Series S. Я бачыў стрым, хлопец гуляў на Series S, і на ім ён таксама добра ідзе, без лагаў, без нічога. Ну, ён ідзе, і ён працуе на ім. Вось. Калі вы не фанат і думаеце, ці трэба вам набываць, падабаюцца шутары, набудзьце, пагуляйце. Не падабаюцца, вы нічога не згубіце, калі вы проста яго скіпнеце. Што да гэтага дадаць? Нічога не дадам, не гуляў у Stalker другі, не спампоўваў яго, не бачыў ніводнага трэйлера, увесь гэты час, што было, не чакаў, не сачыў, ніяк не цікава. Вось. Шкада такое прызнаваць, але, ну, факт ёсць факт, нікуды супраць яго не папрэш. Таму не ведаю. Ну, слухай, я не ведаю, у мяне не было, каб я такі, вау, гэтую гульню я цалкам скіпаю, мне не цікава, яна новая. Не ў плане, што яна новая, ці уся эстэтыка Сталкера, уся эстэтыка вось гэтай зоны. То бок я разумею, што табе не Fallout, нічога не... Не, міма, я гуляў у трэці Fallout у Нью-Вегас, мне здаецца, хвілін 45, я прайшоў вось гэтую. Там спачатку цябе, я памятаю, што забіваюць, потым ты прачынаешся, цябе там выхадзіў нейкі мужик, і мне здаецца, я прайшоў тыпу, можа, хвілін 40 пасля гэтага і яго дропнуў. Потым у меня была спроба другая гуляць проста ў трэці Fallout. Я зноў-такі, калі ты там быў маленькі, ты потым сканчаеш навучанне і ты выходзіш з прыбежышча. І я памятаю, што я дайшоў да першага горада, які... у якім там бомба была застраўшы, і потым я ведаю, што па сюжэце, я датуль не праходзіў, але я ведаю, што па сюжэце ты можаш гэты горад ці ўзарваць, ці проста заставіць яго ў спакоі. Я памятаю, ці Atomic City, ці не? Ну, нешта такое. Вось, і ўсё. Тыпу, ўсё паехала нахер. Всё, гэта ўсё, што я ведаю пра Fallout. Слухай, не, я гуляў і ў Нью-Вегас, і ў трэці. Я б не сказаў, што я прям аматар, але... Нормально, шутанчик. Ну, ты ж цалкам шутары не вельмі спрымаеш. Не кажы мне нічога пра Хейлу. Не, чувак, Хейла толькі мультиплеер, і ўсё. Таму... То бок ввогуле ўсе шутаны міма цябе. Ну, не ўсе шутаны, я пра эстэтыку кажу, што праблема ж не ў шутане, глядзі. Апошні сюжэтны шутар, які ты гуляў. Ну, прям так вось вельмі каб падрабязна, но это... Halo Infinite быў, таму што я сюжэтку Halo Infinite прайшоў, але не магу сказаць, што мне вельмі моцна спадабалася. Я гуляў у сюжэтку Halo Infinite,
толькі каб прыдарачыцца да зброі і пайсці в онлайн, што мне, дарэчы, ніяк не дапамагло, і мне здаецца, першыя гадзін 10 мяне там нагіналі просто як апошнюю суку. Не мультиплеерны шутан, у які апошні раз я гуляў, гэта быў хутчэй за ўсё Bioshock Infinite, які я цалкам прайшоў і кайфануў ад яго. А ў папярэдні Bioshock? Ну, я гуляў у першы Bioshock, другі Bioshock я скіпнуў, я потым ужо паглядзеў там дзесьці на Ютубе просто сюжэтку ягоную, і потым Infinite я прайшоў, і Burial at the Sea, две часткі я таксама прайшоў. А чаму табе не зайшла РДР, я не разумею, другая? Не ведаю. Таксама адна з тых гулень, якую я набыў, прайшоў. Мне я не памятаю, дакуль я яе прайшоў. Я пагуляў у яе, можа, гадзін 15 якіх і дропнуў. Я вось чэснае слова спрабаваў максімальна кайфануць ад яе, таму што для мяне кайфую. Для мяне просто гэтая тэма была такая, што я ведаю, што стваральнікі гэтага Breath of the Wild вельмі моцна натхняліся RDR 2. І я спрабаваў вось так жа сама кайфануць, але, мне не атрымалася чамусьці. Мне падаецца, за апошнія 5 год адзіныя гульні і навінкі, якія ты гуляў, гэта выключна былі навінкі Нінтэндаўскія. Ну, быў яшчэ, памятаеш, такі Hogwarts Legacy. Бля, дакладна. Ён жа яшчэ і жывы. І гэта жах сраны. Ён... Ты ж ведаеш, што збіраюцца рабіць другую частку, і яны хочуць яе выпускаць паралельна з серыялам, каб яны былі ў адным сусвеце. У адным сусвеце, у адным часавым атрэзке. Вось. Каб сюжэт адзін другога дапоўніваў. Слухай, я на гэтым тыдні нават глядзеў некалькі відосаў пра якраз такі гульнявую імпатэнцыю. Я не памятаю, чый гэта відос быў, але там была такая думка, што людзі, у якіх праблемы з тым, каб гуляць, яны ўспрымаюць гульні як працу. Вось. Я зразумеў, што гэта так, таму што я не магу кайфануць зараз ад нейкага новага экспірыенса, калі я разбіраюся ў гульнявых механіках ці нешта такое раблю. У мяне праблема ў тым, што я вельмі хутка стамляюся ад гулень, і мне трэба рабіць, калі вось мне нармальна хочацца пагуляць, мне трэба там да 30 хвілін. І таму для мяне нашмат прасцей згуляць 2 каткі ў Pokemon Unite. Вось, і неяк паспрабаваць кайфануць ад гэтага, таму што там усё максімальна знаёма, і я гуляю ў Unite з першага сезону. Але, у сінглплеерныя гульні, асабліва сюжэтная, трэба гуляць, вялікімі такімі накатамі, як па мне, таму што, не абавязкова. Можа і не абавязкова. Я не ведаю, чувак, некая херня. Слухай, я зараз вось чакаю 2 гульні. Гэта Evout, гэта па-першае. Я таксама яе чакаю, таму што яна зроблена па тваей любімай Pillars of Eternity. Pillars of Eternity? Чувак, не тое, каб прям, любімай, но я з задавальненнем прайшоў першую частку, кайфануў, другую частку паглядзеў на Ютубе у выніку. Вось, а другая гуля, слухай, да Evout яшчэ далёка, ён будзе толькі ў 25-м годзе, калі я не памыляюся, у снежні там недзе выйдзе. А другая гульня, гэта Таўматург, калі я не памыляюся з назвай, гэта будзе гульня ад палякаў. Падзеі, якой адбываецца, калі я не памыляюся, зноў у Варшаве. І я такі, цудоўна, гэта нейкі такі дэтэктыў з пачварамі рознымі. Я такі, думаю, будзе цікава, бо яна яшчэ і каштуе там 20 евро. Я такі, можна набыць. І вось яна выходзіць у наступным месяцы 5 числа, калі я не памыляюся. А я шмат памыляюся. Пры пераездзе ў Літву. Слухай, я гляджу, навіны у нас былі такія ж самыя, як і тыдзень, чесно кажучы. Асоба ж нічога і не здарылася такога моцнага. Game Award 24.
Ну ён же будзе толькі ў наступны месяц 13 числа, але на дадзены момант Я ужо- про скандал Ну. кажу наконт DLC, наконт того, что типу ну слухай, які скандал, блядь, ну гэта не скандал. Карацей, навіна, на The Game Awards выйшлі карацей кіраўніцтва The Game Awards, калі гэта можна так назваць, яны такія на гэтай прэзентацыі змогуць удзельнічаць на намінацыі ў гульні года DLC, дадаткі і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і адным з дадаткаў, які выставілі на намінацыю гэтага самага. Так, года гэта DLC да Elden Ring. І все такія: як так можна? Ну типу DLC гэта ж не паўнавартасная гульня. Ну, улічваючы памеры DLC да Elden Ring, гэта можна, я не ведаю, там якая-небудзь умоўная гульня, ну, не кожная гульня такога працягу, як DLC да Elden Ring. Ну і назва іх, конечно. Ну вось. І яны такія: пачалі за гэтага бубняць. Але, слухай, бачучы усіх астатніх намінантаў, дарэчы, вельмі цікавыя намінанты. Прагучала як не вельмі цікавыя намінанты. Слухай, напрыклад, вось з асноўных намінантаў, ну, якія будуць на гульню года, гэта Астробот, блядь, гэта пиздец. Чаму? Астробот. Ну, типу, гэта гульня, чувак. Чаму бы і не? Балатро. Я пра гэтую гульню даведаўся толькі калі мы выклалі гэтую навіну. Балатро, мне падаецца, так? Ну, то, бляха, мне здаецца, кожны год ёсць нейкая гульня, якая, типу, я ее не ведаю, але яе намінавалі. Не, дядька, ты не разумееш. Гэта рогалік у покеры. Боже, гэта покерны рогалік, дядька. Гэта... Ведаеш, што самае цікавае? Гэтая гульня распрацоўваецца адным чалавекам. Гульню, якую робіць адзін чалавек, намінавалі на гульню года. Ну, чаму не? Ну, гэта ж раз'ёб. Ну, то да. Окей. Ты чамусьці ў тваім голасе была нейкая... Не, ведаеш, негатыўная канатацыя гэтага факту. Не, я прышпільнасць гэтай навіны, тыпу, вось так можна рабіць. Тыпу, табе не абавязкова рабіць Лего Horizon на 600 гульцоў у піке, блядь. 600 гульцоў у піке. О! Ну так зноў такі, можа гэта свая аўдыторыя нейкая ёсць. Ну так, все такое. Людзі просто Астработу гулялі, не маглі. Слухай, мне цікава, Астробот калі-нибудь з'явіцца на ПК. Але ж гэта будзе вельмі дзіўна, бо і цалкам уся гульня завязана на тым, што на кіраванні праз DualSense. Я думаю, ты адказаў на сваё. Ну а чаму не? Слухай, яны такі, нам трэба больш грошай. Вось, карацей, дальше, прабачце. Далей Black Myth. Гэта той самы вуконг. Мне здаецца, што вось хутчэй за ўсё возьме. Хутчэй за ўсё ён і пераможа. Дадатак Elden Ring, Final Fantasy, 7-я частка. І метафора Refined Zero. Вось, слухай, цікава наконт гэтага. DLC не можа быць гульнёй года, а ремайстер гульні, якая там была хер ведае калі ласачка. Ну, так. Чаму не? Так яно ж заўсёды так і было. Ну, што ты робіш, куды ты лезеш? У меня просто телефон перекрывае гэты монітор, а я хочу паглядзець, як выглядае зараз Final Fantasy. Я не бачу строку, дзе загугліць. Так, а якая менавіта Final Fantasy? Ну, 7-я, ребіс. Ну, слухай, яна выглядае так же сама, як Final Fantasy 15. Плюс-мінус. Ну так. Ці ты не пра графен? Не, про графен якраз таки кажу. Таму што, а як мне здавалася, Square Enix... гэта іншае. Там у нас яшчэ будзе далі навіна, дзе вы не разумееце, гэта іншае. І уяві сабе, для яе выключна яна выходзіць на PlayStation 5. Ну да, это... Як нечакана. Эксклюзівчык. Так. Ну і метафора. Вось. Гэта, карацей, гульня, для тых, хто не ведае, гэта JRPG. Калі вы гулялі ў апошнія две... Гэта іх...
Курва, матка боска. Самы знакаміты на дадзены момант JRPG. Покемон? Якія Покемон? Не. О, курва. Я забыл назву. Что еще есть? Dragon Quest? Персона. Персона, окей, да. Да, дакладна, я пра існаванне персоны забыў увогуле. Ну вось, калі вы гулялі ў апошняй часткі персоны, ну гэта вось можна лічыць, што гэта яно. Хутчэй за ўсё, я ўпэўнены нават, што гульню года возьме Black Myth Wukong. Вось, бо ён, разарваў. Але ж яны могуць загаўніцца і такі, тыпу, вось вельмі шмат бурлення говен паднялося з-за вас у СВЖ кам'юніці, таму струк вам. Карацей, што там яшчэ цікавае? Лепшая RPG Dragon's Dogma, DLC The Elden, фіналка Like a Dragon і Метафора. Тое ж самае. Лепшая экшн-гульня Wukong, Call of Duty Black Ops, Helldivers 2, Warhammer 40 000, Stellar's Blade. Тут, мне падаецца, ці гэта будзе, лепшая экшн-гульня Stellar Blade, ці Helldivers 2. Вось нешта з гэтага. Бо яны навялі шуму вельмі шмат. Прычым, што у Helldivers 2 не было вельмі моцнай рэкламнай кампаніі на старце, але яна ўзарвала. Я хочу нагадаць, што я PlayStation 5 набыў выключна, каб гуляць у Helldivers 2. І што ў выніку? Я яе прадаў. Ну вось, і Stellar Blade. Але хутчэй за ўсё яна возьме. Як мне падаецца. Лепшая RPG Dragon's Dogma 2, Elden, Final Fantasy, Like a Dragon і Метафора. Я і казаў. Я вельмі хацеў, каб лепшую RPG забраў Dragon's Dogma 2, але ў іншыя я не гуляў, і таму, магчыма, там яшчэ нешта больш такое прям вау, што Dragon's Dogma 2 просто і ў сраку, і ў рот будзе. Слухай, магчыма. Вось цалкам. Так. Але вось калі вы яшчэ не спрабавалі, калі вам падабаецца RPG, паспрабуйце Dragon's Dogma 2. Гэта вельмі цудоўная гульня. Неяк вось так. У нейкім недаўнім падкасці ты пра гэта распавядаў, ці што можна гэта заставіць спасылачку там. Так, і я распавядаў гэта ў падкасці, які не выйшаў. Што тут сказаць, што было, то было. Атрымліваецца так. Вось. Сама выстаўка The Game Awards адбудзецца ў ноч на 13 снежня. Так што чакаем, трымаем кулачкі за Астработа. Калі ён пераможа. Я херы. Слухай, там же ёсць... Марыо калі-небудзь перамагаў на The Game Awards? Я не ведаю. Мне гэта... Ніколі не было цікава, ці перамагаў што-небудзь Марыо. Бо ён перамог маё сярдэчка. Зноў такі, тыпу... Слухай, вось у мяне Марыо Одіссей, так? Так, слухай, я вось хачу паправіць. Не сказаў, што гэта якісьці кепскі платформер. Ён клёвы максімальна, але я не ведаю, у цябе былі думкі нанова прайсці Супер Марыо Одіссей? Не. Вось, і ў мяне таксама. Мне падабаецца, што ён, ведаеш, ты яго можаш праходзіць як цалкам ламер у гульнях, але ты можаш узяць сабе такі, я вось мне падабаецца, калі я пакутую. Цяпер гэта не Марыо, а цяпер гэта Dark Souls, блядь. Вось. Да, это з Зельдай такое. Так, і пайсці праходзіць на хардзе Марыо, гэта таксама сракаболь. Бля, ты намагаешся схавацца. Не бачна. Мы цябе бачым, Лёша. Мы ўсё бачым. Ой, да. Неяк так у нас па The Game Awards. Дарэчы, што датычна Black Myth Wukong, ён жа перамог у намінацыі гульні года, якую абіралі самі гульцы на Golden Joystick. Вось, ён узяў лепшую гульню года. Так што у яго ёсць вельмі вялікі шанец узяць і на The Game Awards. Але будзем паглядзець. Мне насамрэч гэта у мяне такі стан, мне так сорамна размаўляць зараз пра гульні, таму што я за імі не сачу ніхера, і
Я учора увечары, калі клаўся спаць, у мяне ёсць, ведаеш, гэта 30 хвілін, пакуль ты задроціш у тиктоке ці ў ютубе, я думаю. Задоржишь свою пищу. Ну, ці так, да. І мне выкінула відэа тыпу чаму Nintendo 3DS зараз набірае вельмі высокую папулярнасць. І я такі, яна набірае папулярнасць, я нешта не ведаю. У мяне ж просто ёсць 3DS-ка дома, і яна ляжыць разладаваная, і як бы мне на яе і похеру. Вось, і я врубіў гэтае відэа, а гэта, ведаеш, тыпу такі відэаагляд Nintendo 3DS у 2024. У мяне New Nintendo 2DS XL. То бок гэта самая максімальная версія, якая там існавала ў свой час. І што я зразумеў? Гэта кансоль, ну, тыпу, яна набірае папулярнасць, таму што людзі зараз такія праз Nintendo Switch яшчэ, што існуе кансоль, у якой цалкам мабільныя гульні. Не ў тым плане мабільныя, як на мабільнікі, а тым, што яны партатыўныя. То бок гэта гульні, якія не прывязаныя да таго моманту, што ты, напрыклад, едзеш там 2 станцыі метро, ты пагуляў, ты яе адкрыў, пагуляў, і адразу закрыў. Там 5 хвілін табе хапіла. Вось, і ў мяне ёсць гэтая вар'яцкая думка аб тым, што можа паспрабаваць, бла-бла-бла-бла-бла. І я сабе туды усталяваў, она прашытая, я туды усталяваў Pokemon X, які калісьці бамбануў. Ніхера не зразумеў, чаму ён бамбануў, выдаліў яго нахер і не ведаю, што з ёй рабіць далей. Кароче, мой спіч пра тое, што нават калі ёсць прышпільны дэвайс для таго, каб пагуляцца, ён умее эмуліраваць да халеры чаго старога, таксама можна было б прайсцісь па гэтаму. Але ніхера. Ну, як ты і казаў, у цябе зноў пачалася імпатэнцыя геймерская. Але вось ведаеш што, у мяне пры гэтым максімальна чамусьці стаіць на музыку. Вось я з задавальненнем нешта слухаю, там не ведаю. Ты чуў гэты Single Architects Whiplash? Вось выйшаў дзесьці 1,5 тыдня таму. Быў такі чувак, Джордан Фіш, ён граў у Bring Me The Horizon, ён быў клавішнікам, вось, і бэк-вакаламі. Ён з тых пор, як сышоў з Bring Me The Horizon, ён стаў прадусерам, і у яго зараз гэта такі вельмі моцны прадусерскі дебют, і калі вось ты зараз вырубаеш Architects, ты ад іх чуеш тое, што ты чуў у вось самыя папулярныя годы Bring Me The Horizon. Не тое, што Bring Me The Horizon зараз не папулярная, а тое, што гэта вось ты самы саунд, які, судзячы па ўсяму, ствараў Джордан Фіш. І я вось максімальна кайфануў. Я зараз слухаю эксперыментальную электроніку, я слухаю якісьці там джангл джаз і гэтак далей, і гэтак далей. Мяне вось чамусьці туды кудысьці папёрла, і я адтуль нашмат болей эмоцый дастаю, нібыта чым ад якойсьці гульні, ад якогасьці сюжэта ці ад якойсьці механікі. Вось, таму не ведаю, магу прапанаваць што-небудзь паслухаць цікавага з места гэтага ўсяго. Напрыклад. Слухай, ну вось маё такое, мне здаецца, што у мяне першым па праслухоўваннем у гэтым годзе будзе Golden Bug. Гэта французскі чувак. Я не ведаю яго, ці можна яго назваць діджеем, хутчэй за ўсё гэта проста электронны музыка, які сядзіць, сэмпліруе усяляка разнае. І вось у яго выйшаў альбом недавно, L'Effet Domino называецца. І чувак сэмпліраваў там стары рок разам з хіпнотик электронікай і рознымі, ведаеш, італьянскай, французскай поп-музыкай. Кароче, гэта такое даволі такое моцнае месіва. Я магу спасылачку заставіць, просто паслухаць. Гэта музыка, якая хутчэй даруе табе нейкі экспірыенс ад яе праслухоўвання, нібыта чым, ведаеш, якасьці поп-музыка, якая, ну вось ты слухаеш, і яна просто цябе торкае. Там заліпае, ты ходзіш яе напіваеш. А мне вельмі падабаецца, што ўчасткі для Патрыёна Лёш такі, ну мне няма чаго распавесці. Бляха. Слухай, я пра гэта забыў. Я зараз знайду Golden Bug. Я просто табе яго закіну, просто каб ты паслухаў. Магчыма, гэта я не ўпэўнены просто, што гэта тваё музло, таму што ты звычайна слухаеш музыку, якая, ну такая даволі раз'ёбістая. Тыпу, яна даволі агрэсіўная, як па мне. Бо я сам спакойны.
калі тычыцца электроннай музыкі. Вось, а гэта наадварот, гэта вось больш як па мне для чыла. Просто чыловы хлопчык. Короче, гэта спыніце падкаст, ідзіце паслухайце Голден Бага. Цікавы хлопец. Ой, слухай, ты ну рэшце-рэшт прыбраў пакой, мне падабаецца. Слухай, давялося. Ты там просто паралельна карцінкі спамповаеш і ставіш, да? Так. Мне сёння падарылі кружэлку з музыкай Ханса Ціммера. Я такі... Вау, кайф. Так. Я такі, цудоўна. Дзе такія дараць? А табе ўсё скажы, да раскажы. Ось. А яшчэ мне прынеслі браўні і вельмі шмат салодкага. Я такі, я не ем салодка. Неяк так. Карацей. Давай, да, далей да навіну. Ага. Уже захацеў пра музыку. Сваю музыку будеш потым у сваім музычным чымсьці там рабіць усе гэтыя свае музыкі. Ну дык вось. NVIDIA. NVIDIA на дадзены момант рве свае фінансавыя адчоты ад радасці, бо дзякуючы, як кажуць, дзякуючы штучнаму інтэлекту, яны столькі шмат грошкаў зарабілі у параўнанні нават з 2023 годзе. Каб ты разумеў, чысты прыбытак за гэты год склаў 19 мільярдаў даляраў. 19. Гэта чысты прыбытак. Гэта не агульная выручка, чысты прыбытак. Гэта чысты прыбытак. Супраць 9,2 мільярдаў, якія былі ў 2023 годзе. Якія таксама ніхера сабе 9 мільярдаў так-то. Ну слухай, на дадзены момант мне падаецца, што гэта галоўныя людзі, якія робяць нешта у бок штучнага інтэлекту. Ну, тыпу, гэтыя відэакарткі, усё для працы са штучным інтэлектам, каб ён у вас мог працаваць плюс-мінус нармалёва. Вось. Карацей, у іх вельмі шмат ідзе чыпаў. Вось. Так, я яшчэ і крыху прыхварэў гэтага масакра. Я таксама. На дворе я такі, ну, нормально, курточка лёгенькая. Бля, вось со мной та ж самая тэма приключилась, потому что я раніцай встаю, гляджу, что на вуліцы типу плюс 6, плюс 7, я дакладна не памятаю. У чацвер было, калі, я не веду, мабыць, ты у чацвер працаваў у дзень і выходзіў на вуліцу. Так. Вось. Але я не выхожу на вуліцу. Здавалася, што нармальна было б просто там дайсці гэтых 20 хвілін да офісу, і я просто апрануў асенняе паліто, і пакуль дайшоў, я так адубеў. Гэта просто дупа. І вось я хожу, гэта крыхчу, кашлю і ўсё такое. Коронавірус, памятаеце, быў такі. Карацей, але ж, ну, за трэці квартал 24 года уся выручка дасягнула 35 мільярдаў. Ось, а чысты прыбытак гэта 19 мільярдаў. Цікава, што ж так гэта падштурхнула NVIDIA зарабатываць столькі грошай за гэты год? Ну, слухай, кажуць, што абусловлены попытам на чыпы. Ну, таму што шыі. Асабліва ў сегменце дата-цэнтраў. Да, толькі гэты напрамак. Тут адзін гэты лысы хлопец з барадой можа, канешне, каменем кінуць, калі я памыляюся, але ён у мяне каменем кінуў за тое, што я ў мінулым падкасці сказаў аб тым, што, ну, як бы кібертрак гаўно. Ён прыйшоў да мяне такі, слышь ты? Такі, бля, прабач. Мне просто здаецца, што зараз, ведаеш, вось у гэтых аграменных дата-цэнтрах туды просто NVIDIA адгружае фурамі відэакарткі без перапынку, прычым па ўсяму міру. Выключна гэты сегмент, вось уяві сабе, з 35 мільярдаў, гэты сегмент прынёс 30,77 мільярдаў. Выключна чыпы. Да, рост напісана 112%. Гэта вау, канешне. Цікава, што выручка ад продажу відэакартак проста звычайных, якія гульнявыя напрамкі, яна склала 3,3 мільярда, што таксама плюс 15%, што адзначае што вашыя кансолі нахуй нікому не трэба. Будзем далей гуляць толькі на ПК. Слухай, як мне падаецца, вось адносна гэтых усіх кансолей, ПК дае жыццё гульню. Ну, калі б не ПК, калі б не мададзелы. Штуршок, да, вядома. І не толькі мададзелы, просто новыя тэхналогіі, якія можна апрабаваць на там толькі што выйшэйшых
Ну, типу, там рейтрейсінг з'явіўся на кансолях крыху, блядь, пазней, нібыта чым. Ну, там яшчэ NVIDIA яшчэ і плануе выхад 50-й серыі картак сваіх, якія будуць каштаваць як 4 почкі вашы. Вось. Так што мне падаецца, што там будзе толькі расці ў іх прыбытак. Карацей, слухай, у іх вельмі нядрэнна. Памятаеце, былі такія AMD? Ці хто? Radeon же AMD делали, да? Radeon, так. Radeon. Акардыён, блядь. Цікава, як хлопцы сябе адчуваюць. Вось. Дрэнна? Ну, да, там же жах зусім, типу. Іх з аднаго боку, блядь, NVIDIA іх пиздзіць, з іншага боку іх пиздзіць гэты Apple. Таму, чаму бы і не. Рабіце што-небудзь. Гэта як у меме, ты чуеш, працуй. Дзякуючы просто не толькі штучным... З'явілася же вельмі шмат кампаній, якія падобны да манапалістаў у сваёй сферы. Вось. І там, як ты не круці, колькі б мы не тапілі за Nintendo, я асабліва, ты в гэтым плане нармальны хлопец, не то, што я. Да. Калі ласачка, націсніце волшебную кнопачку. Вось гэта паварот. Да, Sony спрабуе набыць распрацоўшчыкаў Dark Souls, вось. Ну, гэта не распрацоўшчыкі. Гэта... Конгломерацыя. Мацерынская кампанія From Software. Да, гэта прыблізна тое ж самае, ці што? Але належыш 70% From Software. Это прыблізна тое ж самае, што з Bethesda праварачвала Microsoft, калі набывала Zenimax. Гэта іншае. Чаму? Калі Microsoft набывала яшчэ, напрыклад, Blizzard, ты не памятаеш, хто грамчэй за ўсіх крычаў, што гэта манапалізацыя, так не трэба рабіць, так нельга рабіць. Ой, гэта ж былі Sony. Гэта так сама. Ну, слухай, там было гэты камень преткновення ж быў Call of Duty, у тым плане, што вельмі шмат людзей набываюць Call of Duty, бла-бла-бла-бла-бла-бла, і гэта па продажах Sony ўдарыць. Да, ну вось зараз яны набываюць мацерынскую кампанію, якая называецца Kadakawa Corporation. Калі сделка адбудзецца, Sony атрымае кантроль над 70% акцый і значнымі актывамі у сферы анімэ і мангі у тым разе, потому што там і ReZero, і Deletions in Dungeon. Спадзяюся, я гэта правільна прачытаў. Слухай, я толькі недавно даведаўся тое, што Sony ў 21 годзе набылі Crunchyroll. Да, ёсць такое. І, дарэчы, у 21 годзе не было ніякага адчування ад таго, што Sony набывае Crunchyroll, таму што, набылі якісьці такі сервіс для стрымінгу анімэ, для прагляду анімэ, а яны іх набываюць, і ў выніку Crunchyroll становіцца проста галоўным хостарам усяго анімэ, якое ёсць у сеціве. Там, напрыклад, у мяне да нядаўняга часу была падпіска на Apple TV, і каб на Apple TV паглядзець, я ехаў у таксоўцы, і мне трэба было ехаць 45 хвілін, каб ты разумеў. І я вырашыў, Куды ты ездзіў? Мне трэба было у Пашылаічы. На Вадувоз? Не, у Пашылаічы. Типу, і інший бок горада, але таксама ў дупе. Вось. І за гэтыя 45 хвілін я ўбачыў, што мне прапануе паглядзець Наруто Шипуден. Я такой, добра. Я націскаю паглядзець, а ён мяне перакідывае на тое, што типу, спампуйце Crunchyroll і набудьце падпіску, і тады вы сможаце глядзець гэта ў Apple TV. Такі ніхуя сабе. Вельмі прыемна. То бок я заплачу зараз 15 евро за Apple TV і плюс наверх яшчэ 19,99 за Crunchyroll. Падабайка. Ну, слухай, а потым табе яшчэ прапануюць рэкламу ў рэкламе. Факт. Чаму бы і не? Цалкам факт. Вось. Бля, слухай, вось датычна рэкламы. Ну, прабачце, крышачку оф-топу. Рэклама. Што здарылася з рэкламай брыз для галення? Не ведаю, а што з ёй здарылася. Ну, звычайна, ты памятаеш хоць адну рэкламу брытвы якой-небудзь Philips, як там мужик стаіць, твар сабе галіць. Зараз усе рэкламы чамусьці паказваюць, як трэба галіць пах. Сур'ёзна? Вось ты калі-небудзь паглядзі, ну, тыпу, ну, у тебе ж YouTube Premium. Адключы YouTube Premium. Ён калісьці вырубіўся ў мяне на 3 дні, і я так пакутаваў моцна, просто перастаў глядзець YouTube. Ну, дык вось. І, карацей, зараз чамусьці ўся рэклама, якая мне трапляецца
пра нейкія брытвы, там няма таго, што мужик голіць свой твар. Ён голіць вось менавіта там рука ідзе ўніз. Я такі, а што ў нас з вектарам сталася? Чаму ён змяніўся так моцна? Бороды сталі моднымі. Як казаў Лейбонік, тебе павінны быць секс з барадатым мужчынай. Бля, ну, раз Лейбонік кажа, у мяне няма ніводнага, тыпу... Дарэчы, яго новы трек выйшаў, можете сходзіць паслухаць. Магчыма, я яшчэ, дарэчы, не чуў ні разу. Ну, вось ён ёсць. Можете. Я на яго падпісаны ў Spotify, але чамусьці... Вось, дарэчы, наконт Spotify. Spotify такі гаўнаед, блядь, я не магу просто. Ты слухаеш рэліз радар, які ён цябе выкідывае? Так. Просто ў мяне ў рэліз радары настолькі рандомныя рэчы, ну вось тыпу ў мяне чамусьці гурт Мальбэк, які я вось літаральна ніводнай песні. Я ведаю, хто гэта. Проведи меня дадому. Яны. Вось, але тыпу я іх ніколі нават у Spotify не слухаю. Чаму ён вырашыў, што мне гэта цікава? Дзядзька, Spotify я не ведаю, чаму, як ён так працуе. Я цалкам ачысціў свой плейліст ад расійскамоўнай музыкі. Тое ж самае. Ну вось, і калі мне трапляецца нешта расійскае, я гэта, тыпу, там ёсць мінус, ёсць дадаць. Я ўвесь час мінусую. І я звычайна слухаю, я уключаю свої, типу, топ-трекі, типу, мой плейліст, але я ставлю, там же, ведаеш, ёсць ці яно будзе ісці адзін за другім, ці рандомна, і плюс яно яшчэ будзе дадаваць табе нейкія выпадковыя трекі. І вось я ўвесь час слухаю з гэтымі выпадковымі трэкамі, і вось я, напрыклад, скіпаю аднаго выканаўца, наступная песня моя, потым зноў гэты же выканаюць, але іншая яго песня, якога я скіпну. Я такі, а чаму ты так працуеш? Што з табой? Чаму гэта так? І звычайна гэта нейкія расійскамоўныя. Я такі, бля, чаму? Слухай, мне здаецца, не пазбегнуць нікуды ад гэтага, і тыпу нават калі перайдзеш на умоўны Apple Music ці YouTube Music, будзе прыблізна тое ж самае. Не, ну дзядзька, я табе кажу аб тым, што гэта дзіўна, хіба нейкія, ну я за гэта не шару, я магу памыляцца ў фармуліроўках, але калі чалавек цісне на нецікава на песні нейкага выканаўца некалькі разоў, то падаецца, гэтага выканаўца не трэба яму раіць. Факты прыехалі. Ну, не, ну тыпу, гэта ж логіка. Яно ж павінна так працаваць. А яно так не працуе. І кожны раз ты такі заходзіш і такі... Трагедыя. Затое падвезлі падтрымку відэакліпу у Spotify. Нахера, я толькі не разумею. Каб ты... Бля, ну ты ж Spotify, калі трек слухаеш, ты ж глядзіш, як хваля музычная ідзе, ты ж такі... Ты маеш на ўвазе гэты канвас? Ну, стужка. Тыпу, прагрэс треку. Ну да, магчыма. Ну, я б не тое, каб глядзеў на яго. У сэнсе, а кліпы? Spotify, кліпы глядзець. Гэта так дзіўна. Я не ведаю, мне нешта з кожным разам Spotify, я такі, бля, ці трэба ты мне ввогуле? Але за падпіску не я плачу, так што. А хто? Мікола. Сорі, ну, нормально. Мы казалі аб тым, што адныя спадары, якіх збіраецца набываць Sony, распускаюць, ну ладно, не яны распускаюць інсайдеры розныя, што распрацоўшчыкі Dark Souls 3, якіх якраз такі хацяць ці што набыць Sony, 70% ад іх. Да. Могуць выкаціць рэмайстер Dark Souls 3 з палепшанай графікай, падтрымкай 4К і ну, вось гэтыя ўсе вашы DLSS і гэтак далей. Ну да, яшчэ адна прычына, каб проста занесці каму-небудзь грошай. Калі вам падабаецца Dark Souls 3 і вы хацеце яго перапрайсці, магчыма. Але, слухай, ці выглядае Dark Souls 3 херова на дадзены момант? Слухай, для мяне усе часткі Dark Souls выглядаюць херова на дадзены момант. Вось, бо я такі... Я калі спампаваў на Switch першы Dark Souls, я такі... Майнкрафт? Ну, слухай, я не могу ніякага без рэспекту, я разумею, што гэта гульня пакаленняў. Ага, ты вось так вырашыў. Ну, а чаму не, калі ёсць такая магчымасць, тыпу, не ведаю, чым
Ну, Што слухай, тут, блядь, гэта адбываецца? было лагічна, гэта было зразумела тое, што гэта будзе. Бо, напрыклад, былі ж ужо да гэтага рэмастеры першага і другога Dark Souls, быў рэмастер Demon Souls, ну, так што... Ну, слухай, так, ён выглядае неблага. Ну, ў цэлым, да. Тыпу, Цалкам гульнябельна. мне здаецца, што гэта ПК, да, 4К тип ПК 60 фпсаў. На нашым стрыме 1080p і 30 фпс вы, канешне, гэта не зразумееце, але, ну, тыпу, выглядае нібыта прышпільна, таму што... Ну, так. Ну, хаця тут яшчэ можна заўважыць, што ў гэтай сцэне ж, ну, тыпу, не шмат эфектаў, ну, хаця... Вогуле, так, ніякіх, бля, пиздец. Добра. Ніякіх Не, эфектаў я пра тое, што ж Dark Souls, ён такі, ведаеш, ён у цемры адбываецца заўжды, там ёсць светлыя лакацыі, але іх не шмат. Вось адносна цемры, гэта цемра Не палохае ўжо. Вярнуся крыху да сталкеру. Ночы ў сталкеры цёмныя, пиздец. І там дзень вельмі хутка ідзе, ну, тыпу, змена дня і ночы вельмі хуткая. Вось, а ў мяне яшчэ, ну, ты бачу мой тэлевізор, і ў мяне там няма такога, каб яно ўсё прям чорнае было, як чорнае. Не, там чорнае, гэта ты нічога не бачыш. Вось, там няма ніякай, я не ведаю, як гэта можна назваць, прарысоўкі. Ну вось, просто ведаеш, урубіць на фон чый-небудзь стрым беларускамоўны па сталкеру і сядзець пад іх разганяць. Бля, слухай, ну, насамрэч, нават відос сталкера на ютубе лагае. Ну, гэта ПК, што ты хочаш. Ну, вось, карацей, я ўпэўнены, што гэта праблема... Ну, слухай, ну, мыльненька крыху, ўсё роўна. Та, ну, нармальна. Але там же ёсць падтрымка модаў на дадзены момант ужо? Не, але ён з'явіўся на ПК, мне падаецца, яна будзе. Вось, а гэта місію я сёння, дарэчы, не сёння. Не, я прайшоў дня 2 назад. Не 2 дня назад. Ну так, 2 дня назад. Дык вось, і карацей, ведаеш, як я пафіксіў гэтую ўсю херню, я яркасць выкруціў на 90%. Ну, вось, бачыш, нават у памяшчэнні яно крыху такое цемнаватае, там, дзе куды не трапляе святло. Бля, іх не абавязкова забіваць. Добра. Выключи, я не магу сосредоточиться. Ну вось. Карацей, не, ну прикольная гульня, пагуляць можна. Але калі не фанат, да, нічога не згубіць. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Ну так вось, рэмастер. Гэта было відавочна тое, што ён будзе так, як іншыя часткі ўжо зрабілі. Але ці будзе рэмастер Bloodborne? Хоць які-небудзь, хоць на плойку. Просто, ведаеш, на ПК, каб яго выпусцілі. Але ж згубілі флешку. Што там згубілі? Я ўжо не памятаю. Ну ты ж ведаеш. Як у мяне ёсць гэта трек, які выйшаў на Spotify, Wild Child, і ён выйшаў такім, таму што ён там ідзе, тыпу, хвіліну, мне здаецца, таму што я праебаў ягоны праект і не дапісаў яго. Мне ёсць вавка старая, і ўсё, больш нічога. Пачакай, ты ж ведаеш гэтую гісторыю, то што ісходнікі Bloodborne згубілі? Не, але, слухай, ну я разумею, як гэта можна было зрабіць. Тыпу, гэта тэхнічна цалкам магчыма, у гэтым нічога такога няма. Не, ну то бок, вось, ісходнікі гульні, якая там мільённая аўдыторыя ў яе. Дарэчы, сталкер ўжо набылі больш за 1 мільён разоў. За 2-3 дні яны гэта паведамілі. 3 дні, так. У цябе ёсць некая флешка, дзе ў цябе вось гульня, якую гуляе паўсвета, ну, тыпу, умоўна. Хутчэй за ўсё не, таму што гэта ўсё, ну, я не буду казаць зараз за кансольную распрацоўку, таму што я яе просто не ведаю, але у нас, напрыклад, калі мы распрацоўвалі мабільную гульню, у нас гэта ўсё захоўвалася на серваке, які стаяў на офісе. І там было ўсё, там былі ўсе артавыя матэрыялы, там быў код храніўся, там былі ўсе версіі гульні і так далей. Што? А сабака? Сабакі не было. Вось, і тыпу, калі ты страціш гэты сервак, то мне здаецца магчыма, чаму бы і не.
Вось я табе не паказваю, а зараз сам сяджу і гляджу геймплей Stalker 2. Навошта? Мне здаецца, гэта у мяне, ведаеш, як з ДВГ. Вось о, слухай, зараз. Ты хочаш зараз включыць просто кавёр, як? Да. Ой, бля, ну ты включай, а я пакуль распавяду, што Мгм. Alan Wake 2. Што Remedy таксама за Аланом Вейком? Remedy таксама задаволены. Яны кажуць тое, што продажы адпавядаюць іх бізнес-прагнозам. Гульня яшчэ, канешне же, не выйшла на прыбытак з-за вялікага яе бюджэту, але кампанія разлічвае, што ў доўгатэрміновай перспектыве праект акупіцца. Пакуль не акупіўся, але у нас ёсць планы, мы яго прытрымліваемся. Бля. Ты уже на весь экран включи. Бля, нет, ты просто приколы з жывёламі ўключи якія-небудзь. Зараз, пачакай, я яшчэ... Ой, таймер снуў. Боже, а по аўтарскаму не ўебуць, не? Поехали. Да все равно недастаткова хутка, слухай. Ну да. Лепш з жывёламі нейкія приколы вырубі. Які брудны, божухна. Я не ведаю, што трэба рабіць, каб кавёр так засраць. Ну, слухай, у мяне ў лазні на дачы лежыць такі, вось, прыблізна такі ж дыван. Блядь, ну на дачы ў лазні ты ходзіш... Мне здаецца, просто яго не пралі, тыпу, год 40. Ніколі? Цудоўна. Таму што на ім нават не бачна, што калісьці было нешта намалявана, але калі яго быццам бы ён павінны быць чорным. Быццам бы ён уже чысты і просто... Бля, вось... Бля, у нас, карацей, я не ведаю, ці памятаеш ты, але вось гэты... ты бачыш, у яго вочы ёсць. Я магу сказаць, што хутчэй за ўсё ён такі з заводу. Сур'ёзна? Так. Бо у нас ёсць фірма, якая прыязджае да нас прыбіраць фабрыку. Яны тыпу там з пылесмокамі, вось гэта і ўсім. І у іх гэтыя пылесмокі, яны маленькія, тыпу такія, яны вельмі моцныя, і на іх намалёваны вочы, рот, ўсё гэта. Окей. Прышпільна. Вось, і ёсць верагодна, што на гэтай... Бля, слухай, у маёй бабкі падобны быў. Бля, ну гэта... Слухай, я учора кайфануў, карацей, я набыў сабе средства для таго, каб адмываць гэты асадак пасля вады, а ў Вільні ж вада, ну там масакра поўная. Так, і карацей, гэта такі кайф. Я сабе душавую кабінку запырскаў, а там, тыпу, яно зроблена як балон, ты яго распырскаеш, там пена пачынае працаваць. І ў мяне, ну ось ты заходзіш у кабінку душавую, ты закрываеш, і ты бачыш тое, што, тыпу, асадак вось гэты засохшы на шкле. Я папырскаў учора, я потым узяў, у мяне шкрыбок такі для шкла ёсць. Я гэтым шкрыбком всю гэтую пену так чук-чук-чук-чук. Я сёння пайшоў у душ. Бля, яна такая празрыстая. Я так кайфану ад гэтага. Я учора... Гэта старасць пачынаецца. Я учора зрабіў генеральную прыбіралку. Карацей, я учора ген-уборку рабіў. Я кайфаваў просто. Вось, наколькі не цікава размаўляць пра Alan Wake 2. Ну слухай, ну табе так же не цікава, як і пра новую частку Control 2, якая будзе экшн РПГ, якая магчыма будзе часткай экшн РПГ, якая магчыма будзе, блядь. Да, вось, да. Таму што, ну, на дадзены момант ніякіх падрабязнасцей ні пра геймплей, ні пра дату выхаду, ну, іх няма. Але, ну, студыя абяцаю, што свет будзе крыху расшыраны, крыху больш нам інфармацыі. Навошта яму там яшчэ адзін фотоапарат? Крупнякі здымаць. Бля. А ці ёсць, мне падаецца, навошта? І колькі ў гэтага прагляду, слухай? Слухай, ну, ён ідзе 7 гадзін і 7 гадзін? 2 мільёна. 2 мільёна прагляду. Бля, пад гэта нехта спіць. У мяне сябр з жонкай, яны перад сном увесь час глядзяць відэа, як прышчы давяць. Фу. Не такіх, это нейкая масакра. Карацей, Remedy вельмі хвалююсь за Remedy, таму што кампанія добрая, яна робіць цудоўны... Ой, ты ведаў, што Сэм Лейк стаў чалавекам году? У Фінляндыі? Так, ну не, ну тыпу ён стаў аднім з самых уплывовых людзей у гейм-індустрыі. О,
Бля, віншую, насамрэч. Типу, А ты ведаў, што ён насамрэч не Сэм Лейк, а самі Ярві. А Сэм Лейк гэта просто, тыпу, пераклад яго прозвішча. Тыпу, Ярві, гэта, калі перакласці, гэта возера. І ён, тыпу, Сэм Лейк. Так, пачакай, а ён, тыпу, Сэм возера? Ну, ён Сэмі возера. Возера Сэмі? Угу. Не, Сэм Лейк, зараз. возера Сэмі. Самі Антера Ярві. Гучыць, конечно, не блага, Угу. але не об этом. Мы крышачку ушли. Карацей, навіна для нашага барадатага хлопчыка. Кібертрак. Кібертрак. Ну, вогуль, давай. Да. Тесла мае на дадзены момант найвышэйшы ўзровень смяротных аварый. Як гэта зразумець? Даследаванне правадзіла кампанія IC Cars. Памятаеш, быў такі гурт Icy Stars. Так, слухай, неблагі гурт, мне вельмі падабаўся. Вось, кампанія IC Cars правадзіла гэта даследаванне, гэта група, якая займаецца такімі умоўнымі даследаваннямі. Вось, і, карацей, Тесла сярод... Я, дарэчы, не глядзеў, якія там яшчэ машыны ўдзельнічалі ў гэтым тэсце. Але ў Тесла адзін з найвышэйшых паказчыкаў смяротных аварый у ЗША. 5,6 аварый на мільярд прабегу. Каб ты разумеў, паказчык, які дапусцімы, ну, тыпу, які лічыцца нормай, гэта 2,8 мільярда. Ну, тут же ўсё нашмат больш зразумела, таму што Тесла амерыканская кампанія, і як бы ніхто супраць яе не будзе ўводзіць там, не ведаю, нейкія санкцыі ці нешта накшталт таго. Ты паслухай, 2,8 мільярды, ой, 2,8 аварыі на мільярд кіламетраў гэта норма, тыпу, павінна быць. У Тесла гэта 5,6. То бок больш, чым у 2 разы. Так, і найбольш рызыкоўная мадэль гэта Tesla Model U 10,6 на мільярд міль. І Tesla Model S. Ну, слухай, тыпу, тут же не сказано, што там, напрыклад, это адбываецца праз іх аўтапілот. Тут же... Гэта адбываецца праз тое, што людзі дуракі? Да, тыпу, я не думаю, што гэта неяк моцна связана з Тэслай. Магчыма, гэта связана з тым, што, ведаеш, гэта электракар, які мае даволі моцную, ну, тыпу, ён вельмі рэзвы на вельмі кароткай дыстанцыі. То бок гэта тая машына, за якую ты садзішся, і, напрыклад, ну, ва ўсіх бываюць сітуацыі, калі табе там трэба вельмі хутка ці скараціць дыстанцыю, ці атрымаць дыстанцыю ад машыны, якая знаходзіцца побач ззаді. І вось Тесла дае табе ў гэтым плане неверагодны экспірыенс, таму што яна дае вельмі моцны буст у нейкі момант, калі ты просто там топіш гашэтку ў пол і атрываешся. Вось, магчыма, гэта звязана з нечым такім. Тыпу, тут же не сказана, што гэта ўсё былі смяротныя. А не, смяротная аварыя ЗША. Добра, прабачце. Всё, хацеў неяк пабыць адвакатам Ілона Маска, але не атрымаўся. Ну, што сказаць? Але ён гаўнаед. Людзі, здаецца, просто забылі, што такое, тыпу, бяспека асабістая. Людзі просто вельмі моцна палагаюцца на аўтапілот Теслы. Вось, але ж нават сама кампанія кажа аб тым, што, ну, трымайце рукі на руле. Вы павінны быць усё роўно гатовы да таго, што вам трэба будзе рэзка ўзяць управленне ў свае рукі. Просто аўтапілот Тесла, як я і казаў, гэта просто даволі моцна прапампаваны, прамацаваны круіз-кантроль. Ну так. Па сваёй сутнасці. Я ведаю, хутчэй за ўсё у іх ёсць распрацаваны і якія не тэстуюць там цалкам аўтапілот, які вось у іх же там Ілон Маск садзіўся ў машыну цалкам без кіроўцы. Ну, і там, слухай, мне здаецца, нават не страна не была. машына праехала 2 метры і тыпу... Ну так, і тыпу тое, што там у іх там роботы разлівалі напоі на гэтай прэзентацыі, імі кіравалі людзі. Магчыма, у той момант ты чалавек і кантраляваў тую машыну, хуй яго ведае. Так, і, напрыклад, той же Японіі роботы ўжо вельмі шмат год робяць розныя стравы табе, ну і што? Так што ў гэтым нічога такога незвычайнага няма. Слухай, не толькі ў Японію, у Вільні можна піцу набыць у аўтамаце, якую табе зробіць робот. Яна там спячэцца. Бля, я думаю, чаму ў Вільні піца таке гаўно? Да, слухай, піца не самая найлепшая, на жаль.
Ой, ну слухай, я ось калі я хочу что-нибудь заказаць, я замаўляю адразу Мідбастер. Это тое ж самае. Вось, бо нешта больш смачнае, я такі. Я яшчэ вельмі хацеў раней я замаўляў Georgian House, гэта грузінская кухня. Але на дадзены момант чамусьці яны перасталі сюды дастаўляць Georgian House. Потому что Яны піша слишком далеко. табе трэба Вельмі вольтам далёка. скарыстацца просто. Так, а вольт ведаеш дакуль возіць? Да твайго дома, ну, мінулага. Окей. Да майго дома ён не возіць. Яны такія, спадзяемся, калі-небудзь мы з вами сустрэнемся. Тыпу, вы не трапляеце у дыяпазон працы вольта. Ну, Такі, да. блядь, тут 2 дома. Літаральна. Так, літаральна 2 дома. Можна я дайду як-небудзь? Слухай, а можа я просто дайду як-небудзь? Заставьте подыки, я подойду. Нормас. Вось. Карацей, люди дураки, калі у вас ёсць аўтапілот, то ўсё равно не палагайцесь цалкам на яго. Кіруйце розумам. Да, тут яшчэ адна навіна, такая кампанія як Niantic, это тыя чувакі, якія распрацавалі Pokemon Unite, мабыць, вы чулі калі-небудзь пра такую... Ой, Pokemon Unite. Pokemon Go, прабачце. Вось. Яны выкарысталі у свае дадзеныя, ну, не свае, а дадзеныя гульцоў для стварэння вялікай геапрасторавай мадэлі. Ну, амаль іх, да, там, судзячы па ўсяму, па той же дамове, якую ніхто не чытае, тыпу, усе дадзеныя знаходзіліся ў руках кампаніі, яны маглі імі распараджацца як толькі заўгодна. І зараз яны знаходзяцца для стварэння вось такога умоўнага AGI толькі у, тыпу, у мапах. Даныя гульцоў, тыпу, і є даныя, і фотаздымкі, і вось усё, што тычылася гэтага, а Pokemon Go на гэтым Бля, можа звязана. выключы гэты кавёр, не? Дыван. Добра. Вось гэта О, было. вітаначкі. Яны што хочуць зрабіць? Вось уявіце сабе мапу, на якой можна будзе знайсці ўсё, што заўгодна, якая будзе прывязана да дакладных каардынатаў, то бок не толькі каардынатаў, дзе ты знаходзішся па асі там умоўна X, Y, Z, а яшчэ і умоўна, куды ў цябе дакладна была павернута камера. Гэта, напрыклад, можа... Да, честно кажучы, гучыць так сабе, таму што гэта, напрыклад, дазволіць там роботам нашмат лепей разумець наш свет. Бля, магчыма, яны цяпер ведаюць, дзе мой толчок знаходіцца. Просто фішка яшчэ ў тым, што як бы там, не ведаю, ваенныя роботы, там усё такое. Скайнет цяпер ведае, дзе вы срэце. Факты. Я памятаю, калі я толькі усталяваў Pokemon Go, я знайшоў воднага пакемона ў сябе ў туалеце. Які цудоўна. Ну, а слухай, а ты памятаеш, які быў гэта бум Pokemon Go? Я памятаю, і для мяне было здзіўленне, што людзі да сіх у гэта гуляюць, прычым даволі шмат хто. Больш за 1 мільён актыўных гульцоў застаецца і гэтак далей, таму хер яго ведае. Слухай, гэта ж вельмі зручная такая штука, што такі пуп-пуп-пуп. Вось мы засунули вам у лицензійнае пагадненне тое, што мы можем браць ваши дадзеныя. Вы ж прачыталі, вы ж гэта пацвердзілі. Ніякіх прэтэнзій да нас няма. Цяпер ідзіце ў сраку. Гэта, конечно, масакра. Слухай, з аднаго боку, вау, круто, гэта будзе працаваць яшчэ лепш. Цяпер роботы будуць... Што яны будуць? Я не ведаю. Яны нас парабацяць, а нам будзе пізда. Вось як я да гэтага стаўлюся. Ай, ну, хто там пісаў у нашай элітарнай суполкі? На максімум. А? Кажу, мой скептицызм, ён выкручаны просто на максімум таго, што ўвогуле магчыма. Да не. Да-да. Я не ведаю, тыпу... Ты вельмі шмат пераглядзеў матрыцу. Ну, магчыма. Просто тады, калі цябе, ну, вось зусім не пытаюць тваю згоду ніякую на выкарыстанне тваіх дадзеных, на тое, што там
Я не ведаю, мы там даведаемся, што Apple праз лідар, які разблакуе цябе па твару, там абвучаўся на нашых тварах рабіць нешта там яшчэ. Вось, і тыпу Рабіць копіі вашых твараў, каб потом прыходзіць да вас дадому і жыць замест вас. Ну вось, да. Тыпу ты прыходзіш домой, а штучны інтэлект Apple спіць з тваёй жонкай. Привет. Бля, цікава, слухай, вось зробіць же якую-небудзь секс-цацку з штучным інтэлектам. Мне падаецца, уже ёсць, не? Зараз, пачакай. Мне падаецца, пры вялікім жаданні можна Яндекс-станцыю выебаць. Ну, толькі ёсць кампаніі, якія спрабуюць зрабіць секс-кукол з нейкім AI-ем. Да. Тыпу секс-робац. Але нахера яно? Каб было. Ну, да. Каб які-небудзь вар'ят кшталту Ілона Маску прыйшоў такі, бля, я куды тебе ўсё жыццё марыў пра такое. Бля, Ілон Маск займае, ну, ён першы, хто прайшоў у Diablo 4 яму на 150-м узроўні. Каб ты разумеў, ну, гэта пиздец. Адзіны ва ўсім свеце. І тут найлепшы. І прыкол у тым, што хутчэй за ўсё людзі мяркуюць, што гэта бустеры. Вось, плюс гэта адзін з самых багатых людзей у свеце, калі не самы багаты, не? Там ён яшчэ не абагнаў гэтага з Амазона які. Вось. І людзі лічаць, што магчыма гэта РНТшнікі яму дапамагаюць вельмі моцна. Ну ці ён, не ведаю, Філа Спенсера папрасіў, каб ён яму там, ну, пасідзі, пагуляй замест мяне. Вось. Ці у яго ж ёсць бот Грок. Так. І вось, магчыма, яны яго на Д'ябле навучаюць. Ну. І ты такі пу-пу-пу, ну і неяк. Гэта не зусім чэсна, як мне падаецца. Людзі... Ну просто, разумееш, табе трэба вельмі шмат часу, каб уся твоя экіпіроўка, увесь твой скіл падыходзіў для таго, каб гэта зрабіць. Ну гэта вось як, я не ведаю, прайсці усе часткі Dark Souls'у разам у адзін дзень, не атрымаўшы жоднага урону. Гэта неяк вось настолькі гэта складана. І адзін з самых багацейшых людзей, мне падаецца, яго ввогуле часу на гэта не можа быць. Ну, можа, ён працуе па 3 гадзіны ў дзень. Там же кампанія без яго едзе неяк. Як і ўсе кампаніі, дзе ён як бы працаваў. Да. PayPal. Прывітання. Шо? Телефон, гля. Навіны ў нас скончыліся. Навіны скончыліся. Ёсць яшчэ адна навіна. Вожык з камбэгам збіраюць на пераклад амерыканскага Вандалу. Максимально ахуенный серыял. Вось, максимально ставлю лайк, тому что он вельмі ненапражны, ён ідэальны для того, каб просто, ведаеш, пасядзець пакекаць. Так что гэта падабайку ставім. Амаль адначасова атрымалася. Таму гэта спасылачку ўнізе знесці грошыка. Як і заўсёды усе спасылачкі. А там больш нічога і няма, акрамя гэтага. Туды ўсё роўна ніхто не глядзіць. Гэты, слухай, так, не вельмі неяк сумна ад таго, што ты застаўляеш, ты раеш людзям, а ён такія, ну, не. Кароч, ладно. Глядзіце спасылкі. Пераходзьце, подписывайтесь на нашу элитарную идите на Patreon. Там подписывайтесь, там вы атрымаеце спасылачку на элитарную суполачку. А там такія рэчы адбываюцца. Уй! Як мінімум мы можам там нешта глядзець раней, чым усе, таму што час ад часу туды нешта прылетае. Ад розных там вожыкаў.